Вітаночки, мінський монтажний газ на сувязі. Слухайте, зараз не про электромонтаж. Зараз відео про тое, што я вам хочу пахваліцца. З'явіўся ў мяне нарэшце вось гэты зборнік ад Людмілы Запруцкай. А калі хтосьці не ведае, хто гэта такая, то, калі ласка, завітайце на яе старонку ў тыктоку, і вы адразу зразумееце. Мне вельмі даспадобы яе творы, таму што яны мне нагадваюць тыя творы, якія мы калісьці чыталі з бабуляй на вёсцы. Байкі, балады, вершы пра родную зямлю, ну, пра продкаў, ну і ўсё астатняе, пра каханне. Бо калі я слухаю, ну а цяпер ужо і чытаю творы Людмілы, маё сэрца напаўняецца нейкай пяшчотай. Дзякуй. Ну а цяпер, напэўна, трэба які-небудзь з твораў зачытаць. Глядзяцца сосны ў рэчку паўнаводную, гайдаюць вербы, серабрысты плёс, пакінулі буслы старонку родную і ціха крочыць восень між бяроз. Бурлівы, залаты прыгожы верасень нясмела пэндзлікам малюе па крысе, то сыпанне на травы росы белыя, то павуціннем голя пляце. Засыпана даўно ў засекі збожжа ўсё, на поле вераб'і толькі снуюць, ды воблакі ружовыя над пожняю краіны невядомыя плывуць. Калыша вецярок, травы пажухлыя, і хлебам пахне свежая ралля, лагодная, святая беларуская, маіх бацькоў, мая зямля.